ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сьогоднішня неділя в костюлі святкується як неділя Хресту Пана. Божие Слово, яке сьогодні вислухаємо, дає нам можливість почути голос того, до якого ми звертаємося в молитві панській, в молитві «Отче наш». Сьогодні Бог, Отець, до кожного з нас керує своє Слово. Слово і одночасово запрошення, щоб ми жили так, як Йому подобається, як Він від нас цього сам чекає. Як гучить це слово, почуємо. Але маємо так само цю свідомість, що почути в цьому випадку значить і виконати. Як у парафії этой святой мши просим Пана Бога Його благословення в наших життєвих справах, во всім тим, з чим ми сьогодні прийшли на эту святую мшу, в кожній нашій потребі, не сумніваючись у тим, що Бог нас чує, слухає наші молитви і нам так само їх благословить. Молитве верников так само доручаем Божьей милосердности, душе святой памяти Левона, всех дорогих нам померлых. В небесном володарстве яны радовались этой присутностью Бога. Как годно скласть эту наисвятейшую ахвяру, перепросим Пана Бога за наши грехи и слабости. Сповідаюся Богу усемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсюди Панну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилуется над нами Бог усемогутний, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пана на вишенях Бог, А на землі спокою, людям доброї волі. Хвалимся Тебе, благословляемся Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвали Твою. Пане Боже, Владыко небесный, Боже
всемогутный, Есть Христе, а не пожалуй Божий, Сине Бойцава, Нарешнася грехи и свету, смилуйся над нами. Грехи и свету, прими моление наше, святишь праворучай Царя, смилуйся над нами. Только Ты святый, только Ты наш Пан. Jezu Chryste, z Duchem Świętym, Boga Ojca. Amen. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, після хрещення у Йордані Ти урочисто обвістив, що Христос, на якого зійшов Дух Святий, це Твой Син умилований. Дай просим, как усыновленные Тобою, отродженные из воды и Духа Святого, мы завсёды жили у Твоей любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить в едности Духа Святого, Бог просусе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Сутешьте народ мой, кажа ваш Бог. Промовляйте до сердца Иерусалима и обвещайте ему, что скончился час боротьбы ягоной, что отплочаны беззаконні ягоныя, бо атрымаў ён з рукі Пана удвая за ўсе свае грахі. Голас таго, хто кліча ў пустыні, падрыхтуйте дорогу Пану, раўняйте ў стэпе шлях нашаму Богу. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гора і пагорак панізяцца. Выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю. І з'явіцца слава Пана, і адначасова ўбачыць яе кожнае цела, бо так сказалі вусны Пана. Узыдзі на высокую гару Сіён, які нясеш добрыя весткі. Зрабі моцным голас свой Єрусалім, які нясеш добрыя весткі. Зрабі моцным голас свой, не бойся. Скажы гарадам юдэйскім: вось Бог ваш, вось Пан Бог прыходзіць з моцаю, і плячо ягонае, што мае ўладу. Вось узнагарода ягоная з ім. І адплата ягоная перад яго абліччам. Як пастыр, ён будзе пасвіць статак свой. Ягнятаў будзе браць на рукі і насіць на грудях сваіх. З клопатам будзе вадзіць кормячых авечак. Гэта Слова Божие. Благослови, душа
Боже мой, Ты вельми вялікі, Ты апрануўся ў велічы красу, Ты акінуўся святлом, быццам шатай, нябёсы распрасцёр, як палотны шатра. Благослови, душа моя Пана, шатры свае Ты поставіў над водами, робіш хмары сваёй колясницей, Ты ходишь на крылах ветров, чинишь ветры своими посланцами, а слуга Твой палаючий огонь. Благослови, душа моя Пана, незліченные, Пане, Твоє справы. Усё Ты мудро створил, земля наполнилася Твоими створениями. Вось распростерлася широкое и великое море, у им безлич ползунов живелов малых и великих. Благослови, душа моя Пана, усеяны чакают, что Ты даси им есть у свой час, коли даешь им яны подбирают, коли раскрываешь руку свою, яны насыщаются добром. Благослови, душа моя Пана, яны полохаются, коли Ты ховаешь обличье свое, Ты забираешь их недух, и яны гинуть и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь своего духа, и повстают яны, и Ты обновляешь обличье земли. Благослови, душа моя Пана. Читання послання святого апостола Павла до Тита. Умилованные, з'явілася ласка Божия, збавчая для всіх людей, якая вучить нас, каб мы, одрокшися от безбожности и пожадливости свету, жили у цяперашнім житті разважливо, справедливо и побожно, чакаючи щасливой надеи и объявления хвалы великого Бога и Збавцы нашего Иисуса Христа, які аддаў самого сябе за нас, каб откупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Калі ж аб'явілася дабрыня і чалавекалюбства Бога, Збаўцы нашага, і Ён не дзеля ўчынкаў і справядлівасці, якія мы ўчынілі, але паводле міласэрнасці сваёй збавіў нас, праз купель адраджэння і для аднаўлення Святым Духам, якога шчодра выліў на нас праз Езуса Христа, Збаўцу нашага, каб, апраўданыя ягонай ласкаю, мы сталі паводле надзеі спадкаемцамі вечнага жыцця. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
мацнейшы за мяне гаворыць як. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Слово Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі народ чакаў, калі ўсе разважалі ў сваіх сэрцах пра Яна Хрысціцеля, ці не Хрыстус ён, Ян даў усім такі адказ. Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я нават не варты развязаць раменьчык на ягоных сандалях. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. І сталася, калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як галуб, сышоў на яго, і быў голас з неба, які прамовіў: Ты, Сын мой умілаваны, Цябе упадабаў я. Гэта слова Пана. Тебе, Христе. І вот так загучалі сённяшняе слова, пра якое казаў на пачатку святой імшы. Слова, якое Бог Айцец гаворыць о сваім сыне. Гаворыць пра яго, але адначасова звяртаецца і да нас. То сын мой умілаваны, яго слухайце. На іншым месцы Евангелія таксама памятаем эту сцэну, калі вучні Езуса яго просяць, яму кажучы: Пане, навучы нас маліцца. Калі мы молімся, як да Бога звяртацца, так проста кажучы, якія дабраць словы, што прасіць, якім быць у адносінах да Бога. Езус гаворыць так: калі моліцеся, кажыце: Ойча наш. І далей мы знаем гэтую малітву.
Можа, не кожны дзень гаворым, правда, але маю надзею, што кожны. Наогул, калі чалавек звяртаецца да Бога у сваіх патрэбах, то што ён адчувае? Што ёсць толькі чалавекам, абмежаваным, што ўсяго не ведаем, што не заўсёды адбываецца так, як мы хочам. Але і Бог ва ўсім гэтым таксама в адносінах да чалавека ніколі не маўчыць. На мінулым тыдні мы казалі аб тым, што некаторыя людзі думаюць, што Бог маўчыць, не адказвае нам на нашы малітвы. Сённяшняе Евангелие нас у гэтым упэўнівае, што Бог заўсёды з намі размаўляе, штосьці нам хоча сказаць вельмі важнае, а ў сённяшнім дні прыпомніць таксама і падзею з нашага жыцця, з падзею жыцця Езуса, или сказаць нам аб тым, што з намі сталася. Можа, цяпер запытаюся, чи ёсць в касцёле хто прысутны, то будзе чалавек дарослы, бо дзіцё не скажа. Дарослы ёсць чалавек, якого хрысцілі ў веку дарослым. Ёсць такія людзі. Усіх хрысцілі маленькімі, правда, не памятаеце. Але аб вашым хросце вам скажуць вашы бацькі, бацькі хросныя, скажуць, якім касцёле вас ахрысцілі, чи ў якой царкве, які ксёндз, чи які святар, як гэта адбывалася. Мы так духоўна разумеем, што гэта павінна было стацца з намі. Бо за ўсяго стварэння, якое існуе на свеце, якое Бог стварыў, як мы чулі ў сённяшнім Божым Слове, толькі чалавек мае права быць ахрышчаным. Ніхто так вы ніколі аб гэтым не думалі, але так з намі, з людзьмі ёсць. Калі так ёсць, то значыць гэта вельмі важна. Важна для, прежде ўсяго, для самого чалавека. Чаму важна, каб адчуваў гэту прыналежнасць, эту лучнасць з тым, хто яго стварыў. Якім стане самі для сябе не хочам быць. Так, ніхто не хоча быць самотны, правда? Боитесь одиночества? Есть такие люди, которые боятся одиночества. Тяжко зносить гэта, правда? Тяжко до гэтага і прызнацца, што адчуваю одиночество. Сённяшняе Евангелие гаворыць аб тым, што калі ты ахрышчаны, то ты ўжо не адзінокі. Можа, ты аб гэтым не ведаў, не думаў, не ўнікаў у гэта ўсё. Але сённяшняе свята хросту Пана гаворыць нам аб тым, што мы належым кому і прыналежым да вялікай супольнасці. Тому што ты ўжо не адзінокі, толькі маеш вялікую сям'ю. Сям'ю дзяцей Божых. В маім жыцці мне здарылася хрысціць таксама дарослага чалавека. Не раз так адбывалася. Дарослага в такім значэнні, што ён ужо разумеў, што адбываецца.
мог сам на эту тему штосьці сказаць. І гэтаму даросламу чалавеку, я так смела скажу, меў ён 14 гадоў, ты дарослы чалавек. Прыйшла за Крысту мама этой дзяўчынкі, гаворыць: ойча, мне стыдна гэта казаць, але ведаю, што трэба гэта зрабіць, каб змянілася маё жыццё і жыццё маёй дачкі. Я, гаворыць, не хрышчаная, і дочка моя не хрышчаная. Калі хрысцілася мама была, то яна з радасці заплакала, эта жанчына. Калі пахрысціў дачку, то дзяўчынка гаворыць так: мама, не плач, мы цяпер так, як усе. То есть дзіцё разумее, што штосьці ў іх жыцці важнага не хапала, чагосьці не было. Мы цяпер як усе. І ўсе мы тут цяпер прысутныя на этой святой імшы. Дзякуем Богу за тое, што гэтыя словы, якія прагучалі в сённяшнім Евангеліі: ты, сын мой умілаваны, цябе упадабаў я. І далей яго слухайце. Што яны ў нашым жыцці, гэтыя словы, споўніліся. То значыць, адбылося ўсё тое, як Бог для нас прыгатаваў, як Ён для нас хоча. Гэтыя словы адначасова таксама з'яўляюцца такім запрашэннем, прыглашэннем, альбо такой жыццёвай праграмаю для кожнага з нас, як нам жыць. Уступна кажучы, на іншым месцы Евангелія Езус гаворыць так, што аднаму з гэтых маленькіх зрабілі, для мяне зрабілі. Кожным з нас пасля святого хросту жыве Езус у душы. І кожны ўчынак, які мы выконваем для тых, хто побач нас, то так як бы для яго мы гэта робім. Чаму так кажу? Каб мы мелі свядомасць таго, што кожны наш чын як бы Богам лічыцца, чи Богам, самім Богам адчуваецца. Кожнае слова, якое мы кажам самім Богам, ёсць пачутае. Нават кожная наша думка, мы так вельмі часта штось аб чымсь думаем, то і гэта Богу ёсць знанае. І міма гэтага ўсяго, як бы Бог не праходзіць, гэта ўсё не пакідае, толькі штосьці з гэтым робіць. І што хоча Бог зрабіць з кожным з нас. Ніколі вы не думалі аб гэтым? Ну што хоча зрабіць? Хоча, каб мы хварэлі, правда? Каб мы бедавалі, так хоча, чи не? Хіба не так. Не. Хоча нас упадобніць да свайго сына, каб нашае жыццё было максімальна падобнае да жыцця Езуса на зямлі. Як гэта з намі будзе адбывацца? Далей нам гаворыць Евангелие аб тым, што Езус вучыць сваіх вучняў. Я быў хворы, вы мяне адведалі. Я быў у вязніцы, вы да мяне прыйшлі.
Я быў галодны, вы накармілі мяне. Не меў вопраткі, вы мне яе далі. З кожным чалавекам Езус як бы ставіць сябе на адным пазёме, на адным узроўні і гаворыць аб тым, што я жыву ў ім, у гэтым чалавеку. Вельмі, вельмі, вельмі важна для нас. Бо мы самі для сябе хочам, каб нашае жыццё было добрым, каб мы былі шчаслівымі, каб прысутнічала радасць у нашым жыцці, каб яно наогул было спакойным. Ну і от запытаемся сябе, калі мы спакойна сябе адчуваем. Вот тут спакойныя мы цяпер, правда? Тут спакойныя. Хоть гадзінка у эту нядзелю, але адбудзецца спакойна, ціха. Вот тут найбольш Бог нас пераконвае ў тым, што Ён нас любіць. І гэтая любоў Бога выявілася ў тым, што Езус, размаўляючы з намі, пацвярджаючы сваю прысутнасць у нашым жыцці, нас пераконвае ў тым, што мы яго таксама мілаваныя дзеці праз сакрамент святого хросту. З хросту ўсё пачынаецца. Далей, як з намі ёсць, чалавек дарастае, так як дзіцё, пазней падростак, летак, і чалавек дарослы. І добра, як у нашым жыцці ёсць тыя людзі, якія нам дапамагаюць быць як бы вернымі святому хросту. Вернасць, якая праяўляецца ў тым, што мы заўсёды прысутныя ў справах Божых, прысутныя на малітве, прысутныя на святой імшы, прысутныя ў учынках хрысціянскай міласэрнасці. Але з людзьмі дарослымі, таксама ўжо з дарослымі, то і цяжэй ёсць, правда, дзіцё, то за руку мама возьме і ў касцёл так прывядзе. З дарослым ужо ёсць цяжэй. Он уже сам решает, прийти, не прийти, верить, не верить и так далее. Можа, у вашых сем'ях таксама існуе гэта праблема, што калісьці быў моя дачушка, чи мой сын так са мною былі ў касцеле, цяпер яго няма. Чым-то іншым заняты, правда? То прыйдзіце сёння дадому. Можа, дзеці разам з вами жывуць, можа, дзесь далёка, але тэлефоны ў ўсіх ёсць. Паздраўце яго, сваіх дзяцей, сваіх родных з гэтым святам, хросту Пана. Мы поздравляем с такими разными праздниками себе, правда? Некоторые эти праздники придумываем, да? Тут у костёле Бог сам за нас все уже нам приготовал. Это каштоўнасці, якія тут існуюць, нідзе в іншым месцы мы іх не знойдзем. Але без іх, без свядомасці, без гэтай свядомасці мы не абыдземся. Раней чи пазней, як спевал Владимир Высоцкий, в конце пути придется рассчитаться, правда? Как бы так. Каб мы не гублялі гэту свядомасць, то паздраўце сваіх дзяцей сёння з тым, сваіх родных, сваіх знаёмых, з тым, што яны ахрышчаныя.
То дзіўнае такое запрашэнне, правда? Але это важная рэч быць ахрышчаным. Да старэйшых людзей скажу, і хай моладзь пачуе таксама. Было время, да, были часы, калі крыжик носить было не можно, правда, не разрешали. Калі на пытанне, чи ты ахрышчаны, люди так старались ничего не отказать или боялись на это пытание отказать. Теперь, дякую Богу, все меняется. И хай кожны з нас этой перамены, хай тое, што мы чуем у касцёле, цэніць. Хай кожны з нас Богу за гэта дзякуе. Так ад сябе памятайме, помніце аб этой дзяўчынцы, якая сказала тыя словы: «Мама, не плач, мы цяпер такі, як усе, дзеці Божыя». Амен. С радостью вызнаем нашу веру, нашу приналежность до великой семьи Божией, приналежность про сакрамент Святого Христу, веру в единого Бога, Отца Усемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Зайца народженого перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нестворенного, одиносутного Отцу, раз якого усё сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спаўлення зышоў з неба и уцеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжаваны таксама за нас при Понскім Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес поводле Писания, и узышоў на небо сядзіць праворуч Отца, и зноў прыйдзе у хвале судзіць жывых и померлых, и Его владарству не будзе конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, які з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, які промовляв праз пророку, веру в единый святый католицкий и апостольский костел, вызнаю единый хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного у будущем свете. Аминь. В сьогоднішнім дні, в неділю, Христу Пана, удячним серцем Богу Отцу Небесному за ці сакрамент, який кожен з нас прийняв, сакрамент Святого Христу. Доручаємо наші супольні молитви і просьби. Молимся за Христовы касцёл, каб праз хрост ён нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, каб, пашыраючы ў свеце праўду Евангелія, ён дапамагаў людзям прыйсці да адзінага і праўдзівага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за бацькоў, якія жадаюць пахрысціць сваіх дзяцей, каб разумелі адказнасць за іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб, абвяшчаючы добрую навіну, яны памяталі пра культурныя каштоўнасці таго народа, сярод якога працуюць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб яна мудра і разважліва карысталася сродкамі масавай інфармацыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлага Лявана у першую гадавіну пасля смерці, каб міласэрны Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы былі ўдзячныя Богу за ласкі, атрыманыя падчас святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Доручаємо Богу Отцю Небесному всіх тих, хто причинився до нашого хросту, батьков родних, батьков хростних, святаров, свідків християнської віри. Бог узнагородив труди їх життя. Тебе просимо. Молимся в інтенції Божого благословення, торочної коляди, щоб ми відчували присутність Бога у нашому житті. Тебе просимо. В наших особистих просьбах, молитвах, інтенціях, потребних Божих ласках, Тебе просимо. Вислухай нас, Пане, раз Христа, Пана нашого. Амен. Христос, Христос, на носить нові
Хвалитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, так само на корысть нам и усяму Костелу Святому. Боже наш Ойче, прими гэтыя дары, якія прыносім на ушанаванне аб'яўлення Твайго умілаванага Сына. З ласки Твоей нехай пераменяцца яны ў ахвяру Христа, які пожадал вам мыть грахи свету, які живей владарыць на веки вечные. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемагутны, вечны Боже. Ты ў цудоўных знаках на Ярдане аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба, каб мы поверили, что Твое Слово пребывае сярод людзей. Духом Святым, які зышоў у выглядзе голубкі, Ты намасціў Христа, Твайго слугу, алеем радасці і паслаў Яго абвяшчаць добрую вестку людям убогим. Таму з анёламі у небе мы прославляем Тебе разом з імі, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышине, благословенный Твой, кто приходит имя Пана, осанна на вышине. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Твоего Сына, нашего Пана, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и безоганную ахвяру. Складаем ее Тебе найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавы адорваць с упокоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзафам, біскупам Казімірам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Твоих, пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага.
у єдності з усім Костюлем, першы дзень тыдня, калі Езус Христус воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого. Найперш з пашанай успамінаем благословленную заўсёды Панну Марію, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа. Таксама святого Юзафа, абранніка Найсвятейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Петра і Павла, Андрея і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджання і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і учыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвяраю, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Свидетельствую, Пане Иисус, Христою Твою воскресение, и чекаем Твоего Христе, Пане, мы, слуги Твои, люд Твой святы, успоминаючи благословленную муку и воскресение, таксама хвалебное в небоушествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейший
велічы Тваёй, з Тваіх дароў і шчадротаў, ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру безаганную, хлеб святы, жыцця вечнага, келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыарха нашага Абрахама і святую ды безаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Покорна молім Цябе, всемагутны Божа. Загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы. Каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Перажытайцеся. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Даручаем, Божай міласэрнасці, дарагіх нам памерлых. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае у Хрысце, прыбываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на Тваю вялікую міласэрнасць, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі. З Яным, Стефанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амин. До Бога Отца Небесного, в імя Яго умилованного Сына Иисуса Христа, молимся словами молитвы Панской. Святися ім'я Твоє, прийди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что
хаосу, але збав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкава супокой у дні наші. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі, прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. От Твоё валадарство і моц, і хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И радайте ближнему знак супокою. Гэта Христос, баранок Божий. Гэта той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа моя.
Молимся. Милосердный Войче, подмацованные святыми дарами, покорно Тебе просим. Ко верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими, ими соправды были. Раз Христа, Пана нашего. Хвіліначку уваги, кай ласка, паслухайце яшчэ парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл, таксама тым, хто ўжо прыняў нашых братоў па калядзе.
За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Сёння ў нядзелю хросту пана мы завяршаем літургічны перыяд Божага нараджэння. З заўтрашняга дня, з панядзелку, распачынаем перыяд на працягу году, альбо так званы звычайны. Калядныя ўпрыгожванні ў нашым касцёле застануцца яшчэ на некаторы час, пакуль не асыпаць. На гэтым тыдні адзначаем у пятніцу 17 студзеня ўспамін святога Антонія, абата. Працягваецца пастырскі візіт, каляда ў нашай парафіі. Парадак візіту на гэтым тыдні наступны. Паслухайце, калі ласка. У панядзелак і аўторак працягнем хадзіць па вялікім гасцінцы, толькі ўжо няцотныя дамы. Это которые не дзеляцца на два, без астатка. Рухацца будзем прыкладна па ўзрастаючай, гэта значыць у панядзелак з 70-х па 140-е уключна, то бок 149-й таксама ў панядзелак, у аўторак ад 150-х і вышэй. І у сераду вуліца Крынічная, уся, у чацвер вуліца Тамары Дудко, у пятніцу вуліца Міру. Сем'і пенсійнага ўзросту будзем старацца наведваць у дзень, а таксама ўсіх тых, хто зможа. Стараемся падчас гэтай каляды ўжо абзвоньваць усіх. Спадзяёмся, так і будзе атрымлівацца. То бок у дзень ходзім з 10 до 13, прыкладна так, а вечарам з 17 до 21. Прыгадаем такую радасную аб'яву, што у нашай парафіі паўстае новая супольнасць для хлопчыкаў і дзяўчынак ад 8 до 14 год, называецца «Рыцары святога Францішка». Гэта міжнародная супольнасць, назва такая зацверджана ва ўсім свеце. Гэта частка францішканскай сям'і, самая малодшая. У наступную нядзелю, я спадзяюся, што брат Сергей падчас аб'яваў нам падрабязней раскажа, што гэта такое, як гэта будзе выглядаць. Але вельмі заахвочваем бацькоў і дзетак зацікавіцца гэтай ініцыятывай. Першая арганізацыйная сустрэча для бацькоў і дзяцей адносна гэтай новай супольнасці адбудзецца ў суботу 25 студзеня а 16:00 у нашай капліцы. Таксама наша тэатральная група запрашае 18 студзеня ў 12:00 у малой зале Палаца культуры у Маладзечне. Яны прадставяць спектакль, які паказвалі на каляды. Калі хтосьці не бачыў альбо хоча пайсці падтрымаць нашых парафіянаў, то у бліжэйшую суботу запрашаем у Палац культуры. А вось у наступную нядзелю, 19 студзеня, нешта многа тэатраў у нас, конечно, але гэта цудоўна. Прыедзе да нас брат Ігар з докшыцкімі парафіянамі. Яны таксама в гэтым годзе зрабілі вельмі прыгожую пастаноўку з дапамогай эфекту ценю. Вось будзе такі тэатр ценяў. І гэта іх пастаноўка адбудзецца пасля вячэрняй святой імшы. То бок у 19:00 запрашаем вось у наступную нядзелю. Вось, падтрымаем таксама і докшыцкіх парафіянаў сваёй прысутнасцю. Таксама сёння моладзь нашай парафіі запрашаем на сустрэчу моладзі пасля вячэрняй святой імшы. Пачнём малітвай тут у касцёле, потым пойдзем у клас. Сёння цікавая будзе такая тэма. Штосьці яшчэ меўся сказаць, ужо забыўся. Добра. Тады цяпер шчыры дзякуй вам за супольную малітву, за цярплівасць, за ўвагу, а яшчэ паблагаславім ваду, калі хтосьці прынёс. Дапамога наша в імя Пана, які стварыў неба і зямлю. Пан з вамі. Молімся. Боже Ойча, Твой адзінародны Сын зышоў у воды Йордана і прыняў хрост з рук святого Яна, хрысціцеля свайго папярэдніка. Езус, святы, безаганны, безвінны, не патрабаваў ачышчэння, аднак пажадаў падацца гэтаму абмыццю, каб асвяціць ваду, якая ў сакраменце хросту павінна была стаць крыніцаю нашага ачышчэння. Просім Цябе, благаславі гэтую ваду, якой мы будзем акроплены на знак пакаяння, якой будзем крапляць нашы
жыллё і рабіць на сабе знак крыжа. Няхай гэтая вада нагадвае нам прыняты намі хрост, праз які мы акунуліся разам з Христом у Яго смерць і воскрэслі з ім да новага жыцця. Ойча Нябесны, падтрымлівай нас сваёй ласкай, каб мы, верныя Духу Святому, заўсёды жылі, як Твае усынаўлёныя дзеці, якіх Ты упадабаў. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Вода – то життя, правда? Божие життя. Прийміть Божие благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите с упокои Христовы. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам абаронай. Князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амин.